На Белсаті навіны коротко про галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. На волю выйшла палітзняволеная маці двоих дзяцей Паліна Шарэнда-Панасюк. Пра вызваленне ў Фейсбуку паведаміў ейны муж Андрэй Шарэнда. Паліна адбыла 4-й тэрмін зняволення і правяла за кратамі 4 гады і 1 месяц. Увесь гэты час кабета не мела магчымасці пагаварыць з дзецьмі. Затрымалі Паліну Шарэнду-Панасюк 3 студзеня 2021 года. У чэрвені яе асудзілі на 2 гады калоніі за нібыта гвалту адносіных да сілавікоў, абразу прадстаўніка ўлады і Лукашэнкі. Затым жанчыне ўвесь час дадавалі пагоду зняволення за нібыта злоснае непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. За кратамі Паліна прайшла праз катаванні, здзекі, штрафны ізалятар і псіхалагічныя экспертызы. Мелася здымацца ў фільме дзяржаўнай прапаганды. Ёй забаранялі перадачы і ліставанне з роднымі. Беларуская авіяцыя адпрацавала навык бомбавых удараў. Яны адбыліся на адным з палігонаў краіны ў межах вучэнняў. Палёты знішчальнікаў адбыліся на аэрадроме 116-й гвардзейскай штурмавой авіяцыйнай базы. Агулам лётчыкі зладзілі каля 40 вылетаў у светлы і цёмны час судняў. Напярэдадні ОДКБ заявілі пра нібыта беспрэцэдэнтны рост напружанасці ў заходніх межаў Беларусі і Расіі. Лукашенка ж прыняў рашэнне пра ахову дзяржаўнай мяжы ў 2025 годзе. Да таго ж вучэнне АДКБ плануюць правесці ў Беларусі ў 3 этапы. Другая за тыдзень авіакатастрофа ў ЗША. У Філадельфіі разбіўся самалёт хуткай дапамогі. Усе 6 асобаў, што былі на борце, загінулі. Прычыны крушэння пакуль невядомыя. Авіакатастрофа адбылася каля палову на 7 вечара па мясцовым часе. Самалёт вылецеў з аэрапорту паўночна-ўсходняя Філадельфія і накіроўваўся ў нацыянальны аэрапорт Спрынгфілд-Брэнсон у штаце Місуры. Аднак зайшоў у піке, упаў на зямлю і выбухнуў. На борце знаходзілася дзяўчынка з Мексікі, што лячылася ў ЗША. Ейная маці, 2 пілоты, лекар і фельчар. Падзенне адбылося каля гандлёвага цэнтру. Побач загарэліся некалькі дамоў і аўтаў, ёсць пацярпелыя. Колькасць пацярпелых у выніку расійскага ўдару па Адэсе павялічылася да 7 чалавек. Усе яны ў стане сярэдняй цяжкасці. Як паведаміў прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі, сярод асобаў, што знаходзіліся ў эпіцэнтры абстрэлу, былі і нарвежскія дыпламаты. Зараз на півдні нашої країни в Одесі тривають. Цяпер на поўначы нашай краіны ў Адэсе трываюць працы пасля расійскіх ракетных удараў. Папярэдне балістыка. Удары наўпрост па горадзе, па звычайнай грамадзянскай забудове. Зноў і зноў. Супрацьпаветраная абарона з'яўляецца першым прыярытэтам. Мы працуем з усімі партнёрамі, каб забяспечыць большую абарону нашай дзяржавы. Паводле пракуратуры Украіны, расійская армія атакавала горад балістычнымі ракетамі імаверна тыпу «Іскандер». Іх складана перахапіць сродкамі супрацьпаветранай абароны. Выбух пашкодзіў гатэль «Брысталь». Шмат разбурэнняў у ахоўнай зоне ЮНЕСКО. У Полтаве 3 загінулых. Расійская армія ударила у 5павярховік. Яшчэ 10 асобаў пацярпелі. Сярод іх одно дзіця. У шматкватэрным доме цалкам разбурыла пад'езд. Кватэры з 1 па 5 паверхуем знішчаныя. У будынку загарэўся пажар. Да таго ж пацярпелі суседні будынак і 12 аўтаў. На месцы здарэння працягваюць ратаўнічыя працы. Мінулай ноччу Расія зладзіла масаваную атаку украінскіх гарадоў, ужываючы ракеты, дроны і авіабомбы. Пашкоджанні і разбурэнні таксама ёсць у Запорожжы, Сумской, Харкаўскай, Хмельніцкай і Кіеўскай вобласцях. Хамас пры пасярэдніцтве Чырвонага крыжа перадаў Ізраілю яшчэ 3 закладнікаў. Перад перадачай Хамас змусіў закладнікаў махаць рукамі на камеру. Першым перадалі грамадзяніна Францыі і Ізраілю Офера Кальдерана, а за ім быў Ярден Бібас. Трэці вызвалены грамадзянін ЗША і Ізраілю Кіт Сігал. Чакаецца, што Ізраіль перадасць 182 палестынскіх зняволеных і затрыманых. Абмен ажыццяўляецца ў межах пагаднення прыпыненню агню ў сектары Газа. У горадні загарэўся адміністратыўны будынак. Пацярпелых няма. Як паведамілі ў МНС, пажар зліквідавалі, прычыну ўзгарання высвятляюць. Узгаранне адбылося ў будынку па вуліцы Курчатава. Полымя пашкодзіла офісную мэблю і абсталяванне. Для лакалізацыі пажару задзейнічалі 8 пажарных аўтаў. Беларусаў працягваюць здзіўляць анамаліі цёплага, амаль вясенняга надвор'я на гэтым тыдні. Всем привет, январь месяц, 30 января. Смотрите, что у нас 25-й год. Вот собака вышла погулять.
Гэтак жыхар Гомля знайшоў на сваім хатнім гадаванцу кляшчоў, а ў горадні заўважылі першых матылькоў. Што праўда, цешыцца добрым надвор'ем засталося нядоўга. Ад сёння тэмпература пачне паніжацца, а ўначы слупок тэрмометра апусціцца ад -1 до -8 градусаў. Гаспадарства, даведацца актуальныя навіны вы можаце і ў нашым тэлеграме. QR-код на вашых экранах. Подписывайтеся на канал, калі вы жывеце не ў Беларусі, каб быць у курсе апошніх падзеяў разам з Белсатам. У мяне на гэтым уся інфармацыя. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце о 20 аб'ектыве. Заставайцеся з намі.